Вітаю, шановне спадарства, з вами Ярослав Стешик, у эфіры «Аб'ектив». Добрая навіна глобальнага маштабу. Амерыканская і нямецкая кампаніі Pfizer і BioNTech распрацавалі вакцыну ад каронавіруса з эфектыўнасцю 90%. Прышчэпку спраўдзілі ў 6 краінах на больш чым 40 тысячах чалавек. Але ўсё ж галоўнымі навінамі для Белсату застаецца Беларусь. У Менску мирные акции протесту пенсионеров, студентов и медиков. Это так надо ненавидеть свой народ, чтобы уничтожать его. Всех подряд, и студентов, и медиков, интеллигенцию, весь оплот, цвет общества. Больше за 1000 затрыманых на недельном марше. Приказ на количественное задержание поставлен таким образом, чтобы как можно больше людей задержать, застрашить. Журналисты таксама под ударом. Нават доходит до того, что мы маем свои властные пакеты с передачками, які передаем у изолятора. Дапяклі нават пенсіянераў. У сталіцы сёння прайшла акцыя пратэсту, маштаб якой немагчыма было ўявіць нават паўгода таму. Грамадзяне пенсійнага веку прайшлі маршам уздоўж праспекту Незалежнасці на знак пратэсту супраць міліцэйскага садызму і дыктатуры Лукашэнкі. Разам з пенсіянерамі выступілі і беларускія студэнты, якія ўвесь час сутыкаюцца з рэпрэсіямі і гвалтам проста па месцы вучобы. Рэпартаж з месца падзеяў падрыхтаваў Михаил Пранович. Адна з самых масавых студэнцкіх акцый сёння прайшла каля галоўнага корпусу БДУ. Навучэнцы з розных факультэтаў чарговы раз выйшлі заявіць пра сваю нязгоду з тым, што адбываецца ў Беларусі. Некаторыя з удзельнікаў акцыі трымалі ў руках плакаты з прозвішчамі сваіх аднакурснікаў, якіх у нядзелю затрымалі на маршы народаўладдзя. Александр Нарейко, студент факультета международных отношений. Вчера его задержали на марше, и сейчас мы не знаем, что с ним происходит. Мы надеемся, что он не находится в том числе задержанных, которые 9 часов вчера стояли на морозе. Надеемся, что с ним все хорошо, его не били, и в принципе все закончится нормально. Супраць брутальных затрыманняў, а таксама катаванняў у месцах зняволення выступілі і выкладчыкі. Працаўнікі БДУ записали відэазварот, у якім патрабуюць ад уладаў спыніць гвалт. Это очень горько и больно знать, что твой ученик, студент, искалечен и посажен на сутки за попытку отстоять свои гражданские права. И ты не можешь помочь ничем, кроме как написать письмо или что-то положить в передачу. Невыносимо приходить в аудиторию, думая, о ком из них я завтра прочитаю в СМИ. Чью окровавленную одежду я увижу на фото в соцсетях. Шмат якія выкладчыкі сёння выйшлі на акцыю разам са студэнтамі. Я прыйшла, каб падтрымаць сваіх калег, студэнтаў, якія таксама знайшлі ў сабе гэтую моц, каб сюды прыйсці. І я лічу, што толькі разам, толькі такім чынам, актыўна удзельнічае ў гэтых усіх падзеях, мы можам дамагацца, каб нешта і ў краіне, і ў культуры, і ў самасвядомасці людзей змянілася. Чарговы раз звярнуцца да ўладаў паспрабавалі студэнты і выкладчыкі лінгвістычнага універсітэту. Пра тое, што яны не згодныя з палітыкаю хлусні і гвалту ў Беларусі, яны сказалі на ўсіх мовах, якія вывучаюць ва універсітэце. We don't agree. Wir sind dagegen. No estamos de acuerdo. Nous ne sommes pas d'accord. Woman put huni. Ma va nissim. Non siamo d'accordo. Маршам па праспекце Незалежнасці зноў прайшлі тысячы пенсіянераў. Это так надо ненавидеть свой народ, чтобы уничтожать его на ходу. Мирных людей, всех подряд, и студентов, и медиков, интеллигенцию, весь оплот, цвет общества. Это невозможно. Не простить, не понять. 6-й марш пенсіянераў традыцыйна прайшоў пад пільным наглядам міліцыянтаў. Але людзі сталага веку іх не баяцца, адчуваюць. Перамога не за гарамі. Тому що добро заўсёды перамагае зло. І ми з Богом. Мы з Богом. Михаил Пранович, Белсат.
Сёння ж да масавых пратэстаў пенсіянераў далучыліся і медыкі. Яны выступаюць супраць міліцэйскай жорсткасці і катаванняў затрыманых, а яшчэ мусяць абараніць сваіх калегаў. Сёння ў Менску судзілі ўдзельнікаў суботняй акцыі салідарнасці медыкаў. Анколог, траўматолог, біёлог, медсястра затрыманых удзельнікаў мірнага пратэсту асудзілі на тэрміны ад 12 до 15 дзён арышту. У тым ліку сярод арыштаваных унікальныя спецыялісты, за якіх няма каму рабіць аперацыі. Тэму працягне Юлія Лабанова. А палову на 8 раніцы белыя халаты зноў сталі ў ланцуг салідарнасці ў сталіцы. Працаўнікі навукова-практычнага цэнтру хірургіі, транспланталогіі і гематалогіі патрабавалі вызвалення сваіх калегаў. У суботу сілавікі зладзілі хапун на падыходзе да першага клінічнага шпіталю, дзе збіраўся марш медыкаў. Почему врачи выходят, мне кажется, это очевидно. Как очень хорошо сказала одна из студенток, мы не успеваем лечить людей, которых вы калечите. Мы выходим против насилия, мы выходим против вранья. Каля 2 десяткаў з амаль 60 затрыманых у суботу медыкаў трапілі да суда ў ізалятар на Акрэсціна. Сярод іх Сергей Попов, адмысловец у цяжкіх фізічных разладах ды шизофрэніі, які дасканала ведае яшчэ і англійскую мову. Я коллега Сергея и знаю его как прекрасного профессионала, очень чуткого, внимательного доктора. С ним очень надежно как в работе, так и в человеческом общении. Я знаю его как очень хорошего психиатра, как прекрасного преподавателя. И полна уважения к нему. Конечно, пришла его поддержать. Уролог, што ўваходзіць у міжнародныя асацыяцыі Еўропы і ЗША. Рэнтгенолог, якіх толькі 8 на ўсю Беларусь. Анестэзіолог, рэаніматолог, а таксама хімік з анкалагічнага навукова-практычнага цэнтру, ды яшчэ шмат вузкаспецыялізаваных дактароў высокай кваліфікацыі гэтаксама апынуліся за кратамі. Тыя ж, каго адпусцілі пасля складання пратаколаў, яшчэ рызыкуюць атрымаць пакаранне ў выглядзе арышту. Паседжанне суда прызначанае на заўтра і паслязаўтра. Ничего плохого не сделали те медики, те студенты, которых сейчас отчисляют, извините меня, тех, которых с работы увольняют. Ничего они плохого в мирной демонстрации не сделали. Если бы я была на месте медиков, я бы тоже пошла вот туда и точно так протестовала. Беспредел. Медики в этот трудный момент должны быть на работе. Доктора у нас сейчас, как говорится, на вес золота, поэтому с докторами надо как-то очень серьезно разбираться и отпускать, потому что лечить некому. Вы же видите, какая волна идет. Затрыманы доктар вымушана пакідае на нейкі час пацыента без дапамогі. Аднак праблема можа мець больш доўгатэрміновыя наступствы, мяркуе Александр Мрочак, былы кіраўнік рэспубліканскага навукова-практычнага цэнтру кардыялогія. Паводле яго, ўжо цяпер дэфіцыт кадраў у медыцыне складае каля 4000 чалавек. Я знаю, что некоторые медицинские работники покинули страну в связи с такого рода протестами, с такого рода задержаниями. Конечно, это не здорово. Не должно так государство реагировать на выход врачей на площадь для того, чтобы сказать: не нужно наших граждан калечить. З'язджаюць і спецыялісты, што валодаюць высокатэхналагічнымі падыходамі ў лячэнні. Пры гэтым лепшыя заробкі прапаноўваюць цяпер нават Расія і Украіна. Масавы ж адток кадраў з Беларусі, паводле Александра Мрочака, можа справакаваць рост нават тых хваробаў, пра якія цяпер беларусы амаль забылі. Юлія Лабанова, Белсад. Працягваем выданне «Аб'ектыву». Падчас маршу народаўладдзя, які прайшоў учора практычна ва ўмовах баявых дзеянняў, верныя Александру Лукашэнку сілавікі затрымалі больш за 1000 асобаў, у тым ліку вядомых дзеячаў культуры ды спорту, актора і вядоўцу Александра Ждановіча, больш вядомага як Маляваныч, актора і рэжысёра Юрыя Дзівакова-Душэўскага, лёгкаатлета Андрэя Краўчанку ды кікбаксёра Івана Ганіна. І хоць людзі ў судзейскіх мантыях сёння працавалі ў экспрэс-рэжыме, значная частка затрыманых засталася чакаць сваіх адміністратыўных працэсаў за кратамі. З-пад турэмных муроў Хрысціна Чарняўская. Болей за 1000 затрыманых. Гэткі вынік нядзельнага маршу народу ўладзе, які паводле колькасці схопленых людзей перавысіў лічбы папярэдніх мірных акцый апошніх 3 месяцаў. Сваякі ды сябры да позняга вечара шукалі сваіх родных парус, а сёння чакалі судовых паседжанняў, каб даведацца пра іхны далейшы лёс.
По предварительной информации, наверное, на 15 суток его посадят и будут держать в Жодино. Мы надеемся, конечно же, на лучшее. Главное, чтобы был жив, здоров, не били, не трогали. Ничего страшного, мы это переживем. 15 сотняў арышту прысудзіў эколагу Віктору Фінчуку у суде Савецкага району сталіцы Александр Воў. Схапілі Віктара учора ля стэлы. Літаральна напярэдадні свайго затрымання ён паспеў даць каментар нашаму каналу. Я думаю, что весь гэты працэс і до выбараў, калі мы возьмем тое, што ў стране Украіне адбывалася, і пасля выбараў гэта 90 дзён, ён гэта пратэст вельмі добра паказаў уладзе і ўсім вакол нас і іншым краінам, якія нас атачаюць, што ўсё ж такі ёсць у краіне нацыя, якая ўжо не пагадзілася з тым, што ёсць. Максімальнага пакарання для Віктора Фінчука сябры і калегі не чакалі. На мой взгляд, он ничего предосудительного не совершал. Это был абсолютно мирный протест. Да, он принимал в нем участие, да, он находился с флагом, но он не оказывал сопротивления, он подчинился требованиям правоохранительных органов. То есть, когда его взяли под руку и повели, он не сопротивлялся, не вырывался, он просто послушно шел туда, куда ему сказали. Змяненне тактыкі ў разгоне пратэсту, якое учора прадэманстравалі сілавікі, праваабаронцы тлумачаць. Приказ на количественное задержание, на демонстрацию со стороны ОМОНа и других силовиков поставлен таким образом, чтобы как можно больше людей задержать, застрашить, подвергнуть административным наказаниям. На руку уладам іграе традыцыйнасць і нязменнасць мірнага пратэсту, таму на думку філосафа і метадолага Уладзіміра Мацкевіча пратэсту таксама варта вывучаць дзеянні сілавікоў і змяняць фармат. Давайте думаць, як мы можам рабіць наш пратэст, вось гэтае татальнае непадпарадкаванне на кожным працоўным месцы, у кожным квартале, у кожнай кватэры нават і так далей. Вот, на жаль, у нас на балконах вельмі мала сцягоў. У нас вось, мы не пазначаем нашу большасць за межамі тых маршаў, якія робім штонядзелю. Да? А яны павінны ведаць, што у нас большасць. Яны баяцца гэтай большасці. Сёння да сотняў арышту прыгаварылі і музыкаў, затрыманых пасля дваровага канцэрту ў суботу. Гэтак Андрусю Такіндангу далі 15 сотняў, столькі ж прысудзілі Паулу Аракеляну. Беларускія праваабаронцы ж прызналі блогера Эдуарда Пальчаса, якога абвінавачваюць у арганізацыі масавых беспарадкаў, палітычным зняволеным. Такім чынам агулам у спісе цяпер значыцца 121 асоба. Хрысціна Чарняўская, Белсад. Святлана Ціханаўская адрэагавала на дзеянні сілавікоў на ўчорашнім маршы народаўладдзя. Удзельніца прэзідэнцкіх выбараў, якую лічаць адзіным абраным лідарам беларускага народу краіны Еўразвязу, Паўночнай Амерыкі, а таксама значная частка ўдзельнікаў мірных дэманстрацыяў па ўсёй Беларусі, падзякавала медыкам, студэнтам, журналістам і спартоўцам, усім мужным людзям, якія выйшлі насуперак страху. Святлана Ціханаўская заклікала беларусаў падтрымліваць і берагчы адно аднаго, бо шлях да свабоды не будзе хуткім. Але рэжым закапвае сябе ў пазыках і злачынствах і абавязкова панясе адказнасць за палітыку тэрору, заявила Святлана Ціханаўская. Больше 1000 задержанных, сотни избитых ногами или дубинками людей. Это так вы представляете власть? Так вы доказываете мирным белорусам и всему миру свою легитимность? У вас ничего не выйдет. Гордый и бесстрашный народ уже никогда не поверит тем, кто посмел поднять на него руку и отобрать голос. Белорусы выходят против вас без оружия, спецтехники и бронежилетов и знают, что вы никогда не осмелитесь сделать так, как они. Белорусы выходят, понимая все возможные последствия, а вы обманываете себя, считая, что вас спасут, когда режим рухнет. Белорусы выходят в протест против насилия, а те, кто ломает им ноги, чтобы проще было задержать, недостойны зваться белорусами.
Не спыняются и рэпрэсіі супраць журналістаў. Сёння адбыўся обшук у Ганны Валадашчук, галоўнай рэдактаркі недзяржаўнай газеты Слонімскай. Яна праходзіць сведкай у крымінальнай справе за абразу работніцы сістэмы адукацыі. Але Ганна адмаўляе дачыненне да паклёпніцкіх паведамленняў у мясцовых тэлеграм-каналах. Пасля з ператрусам прыехалі і ў саму рэдакцыю газеты Слонімскай, ды забралі камп'ютары. А напярэдадні міліцыянты затрымалі і нашых калегаў, якія не ўдзельнічалі ў маршы пратэсту, а выконвалі сваю журналісцкую працу. Падрабязней распавядзе Діяна Радкевіч. Агулам падчас нядзельных пратэстаў затрымалі 8 журналістаў. За кратамі застаецца журналіст Белапан Ян Аўсеюшкін, а таксама нашыя калегі, фрылансеры Яўген Шапчыц і Артём Лява, якіх сёння перавезлі ў Жодзінскі следчы ізалятар. Калі мы ведаем, што нашы журналісты трапілі ў бяду, што яны арыштаваныя, то мы стараемся ўсяляк з дапамогай праваабаронцаў, валанцёраў сваімі сіламі ім дапамагчы. Нават даходзіць да таго, што мы маем свае ўласныя пакеты з перадачкамі, якія перадаем у ізалятары альбо ў пастарункі. Таксама мы ўсяляк дапамагаем, што датычыць нейкіх юрыдычных кансультацый. Зміцер Ягораў кажа, што за апошні месяц журналісты Белсату агулам адбылі 50 сотняў арышту. Учора пасля 10-дзённага арышту з пінскага ізалятару выйшаў журналіст Белсату Віктор Ярашук. Ён распавёў, што да арыштаваных за ўдзел у несанкцыянаваным мерапрыемстве ставіліся больш жорстка, чымся да іншых вязняў. Самое главное, конечно, это моральный циск. Это то, что 5 человек на 13 квадратных метрах, нават походить по камеры немагчыма, калі все стоять. Ну, так нельга з людьми ставіцца не толькі да палітычных, наогуле да людзей, якія там знаходзяцца. Таксама учора на волю выйшаў журналіст парталу «Магілёўскі раён» Уладзімір Лапцевіч, якога арыштавалі ў пятніцу, каб даседзеў 2 сотняў. Іх журналіст мусіў адбыць у жніўні за нібыта непадпарадкаванне службовай асобе. Я сядзеў незаконна, несправядліва, што мяне зараз пасадзілі, што я ввогуле меркаваў, што зараз мяне зноў за нешта пасадзяць. Я не выключаю, што праз нейкі час я зноў тут апынусь. Цяпер за кратамі застаюцца 16 журналістаў. Пасля 9 жніўня нашых калегаў затрымлівалі больш за 300 разоў. Діяна Радкевіч, Белсат. Новыя работнікі буйных прадпрыемстваў далучаюцца да забастоўкі. Яны таксама патрабуюць адстаўкі Лукашэнкі, спынення гвалту, вызвалення ўсіх палітвязняў і новых выбараў. Заявы аб далучэнні да агульнанацыянальнага страйку напісалі 2 працаўнікі Белазу, электразваршчык Олег Сасніцкі і фрэзероўшчык Сергей Валентюкевіч. Таксама да страйку далучыліся 3 рабочыя Беларускалію: электраслесар Максім Данілевіч, рамонтнік Сергей Рашко і слесар-рамонтнік Дмітрый Быкаў. Зладзіць масавы страйк у гэтых умовах няпроста. Дырэкцыя буйных прадпрыемстваў звальняе удзельнікаў забастовак, хоць гэта абароненае законам права рабочых. Як паведамляюць у беларускім кангрэсе дэмакратычных прафсаюзаў, з пачатку страйкаў звольнілі каля сотні рабочых, найбольш на Менскім трактарным заводзе. Злучаныя Штаты вывучаюць дадатковыя інструменты ўздзеяння на рэжым Александра Лукашэнкі, перадусім эканамічныя рычагі. Пра гэта заявіў першы намеснік дзяржаўнага сакратара ЗША Стывен Біген. Пры гэтым ужо вядома, што ў Злучаных Штатах зменіцца і прэзідэнт, наступным будзе Джо Байден, і дзяржсакратар. А як зменіцца амерыканская палітыка адносна Беларусі, высвятляў Ігор Станкевіч. Ужо некалькі дзён Дональд Трамп не робіць публічных заяваў і да выбарнікаў звяртаецца выключна праз Твітар. Ягоны апанент з боку дэмакратаў Джо Байден спяшаецца абвесціць перамогу і заклікаць амерыканцаў да яднання. Пасля выбараў у Злучаных Штатах мінуў амаль тыдзень, аднак афіцыйныя вынікі галасавання яшчэ не абвешчаныя. Між тым кіраўнікі Канады, Францыі, Ізраілю ды іншых краінаў павіншавалі Джо Байдена з перамогай. Віншаванні скіравала і Святлана Ціхановская, якую Злучаныя Штаты лічаць адзіным абраным лідарам беларускага народу. Александр Лукашенко ад віншаванняў устрымліваецца. Днямі ён назваў выбары ў ЗША здзекам з дэмакратыі. Ці паўплывае змены ў Вашынгтоне на Беларусь? Я была мысленно за Байдена. Я считаю, что новое – это всегда очень интересно. Не то, как у нас 26 лет подряд одно и то же. Трамп относился к нам не очень, не весьма. Будем надеяться, что Байден переменит что-то. Думаю, Байден немного
такой радикальный. Думаю, может он какое-то больше давление на Лукашенко, чтобы его убрать с нашей страны. Может, окажет какое-то давление. Вот это надежда. Байден заявлял о такой поддержке белорусскому народу. Он выразил недоверие Лукашенко, что заявил, что Лукашенко не... То есть такой президент, который бьет и издевается над своим народом, не может считаться легитимным. И я считаю, что это такая хорошая позиция, правильная позиция со стороны Америки. На тое, што Злучаныя Штаты будуць больш увагі надаваць усходнееўрапейскаму рэгіёну і Беларусі ў прыватнасці, спадзяюцца і нашы эксперты. Абраны прэзідэнт Байден, калі ён сапраўды будзе абраным, то будзе больш увагі надаваць беларускаму пытанню, больш актыўна дапамагаць беларускім дэмакратычным сілам. І ўвогуле Беларусь, як такая дыктатура, якая просто абсолютно неадекватная для сённяшняга часу, будзе займаць, безумоўна, больш увагі ў вашынгтонскай адміністрацыі. На пачатку года Злучаныя Штаты заяўлялі аб падтрыманні незалежнасці Беларусі, прапаноўвалі дапамогу ў энергетыцы і нават збіраліся пасля 12-гадовага перапынку прыслаць у Менск свайго амбасадара. Падзеі пасля выбараў 9 жніўня рэзка змянілі сітуацыю, кажа адмысловец. Штаты зноўку могуць размарозіць санкцыі, што былі ўведзены актам аб дэмакратыі ў Беларусі. Штаты, адрозна ад еўразвязу, большасць сваіх санкцый не зусім скасоўвалі, а проста прыпынялі на пэўны час. І таму можна ўявіць сабе сітуацыю, што праз нейкі час проста адмовяцца тамтэйшыя палітыкі працягваць замарозку санкцый, і тады аўтаматам яны абрынуцца на афіцыйны Мінск, і гэта можа быць вельмі балюча. Фармальна новы прэзідэнт ЗША будзе лічыцца абраным у снежні, а яго інаўгурацыя адбудзецца толькі ў студзені наступнага года. Ігор Станкевіч, Белсат. Пакуль гэта ўсё ў аб'ектыве, але не пераключайце. Наперадзе размова Цыганкова з падпалкоўнікам узброеных сілаў Беларусі, які супрацьстаяў дэструктыўнай ідэалогіі прыхільнікаў Александра Лукашэнкі і ў выніку мусіў сысці са службы. З вами быў Ярослаў Сцешык. Заставайцеся з Белсатам.